Кніга Йова, раздзел 11. І сказаў у адказ Зафар на Аматыт: «Ці ж таму, хто шмат гаварыць, нельга адказаць? Або ці чалавек гаваркі апраўдаецца? Ці ж твая пустая гаворка прымусіць людзей маўчаць і не будзе каму спыніць цябе, калі ты пасміхаешся з іншымі? Бо ты сказаў шчырае слова маё, і чысты я ў вачах тваіх. Няхай бы сам Бог пагаварыў з табою і адкрыў вусны свае для цябе, каб паказаў ён табе таямніцы мудрасці і патаемныя рады яго. Ты б зразумеў, што многа менш ён патрабуе ад цябе, чым заслугоўвае правіннасць твая. Хіба заўважыш ты сляды Божыя і хіба спасцігнеш дасканала ўсемагутнага? Ён вышэй за неба, і што ты зробіш? Ён глыбей за пекла, і што ты спасцігнеш? Даўжэйшая за зямлю мерка яго і шырэйшая за мора. Калі ён руйнуе або закрывае і сціскае, хто запярэчыць яму? Бо ён ведае марнасць чалавечую, і няўжо ж не заўважае правіннасць, бачачы яе? Але і чалавек пусты робіцца разважлівым, а нараджаецца ён, як дзікая асляня. Ты ж, калі сэрца сваё ўмацуеш і да яго ўзнімеш свае рукі, калі несправядлівасць, што ў руцэ тваёй, ты адкінеш ад сябе і не застанецца няпраўдаю тваёй палацы, тады ты зможаш падняць аблічча тваё без заганы і будзеш сталы і не будзеш баяцца. Бо забудзешся ты на сваё гора і ўзгадаеш яго, як воды, што сплылі. І быццам бы святло паўдзённае ўзыдзе для цябе пад вечар, і калі ты падумаеш, што цябе пакрыла цемра, заззяеш, як зараніца. І будзеш ты мець надзею, паклаўшы перад сабою спадзяванне, і пахаваны будзеш спаць спакойна. Будзеш адпачываць, і не будзе каму цябе палохаць, і многія будуць запабягаць перад тваім абліччам. А вочы бязбожных аслепнуць, і прыбежышча знікне ад іх, і надзея іх знікненне.